дзень! Прадаўжаем нашу цудоўную казачную гісторыю «Закаханы ў Снягурку». Я табе верш склаў, пахваліўся я і, адламаўшы ад бярозы галінку, напісаў на ёй на снезе свае 4 радкі. Калі ты, Снягурка, згодная са мной сябраваць, то напішы адказ. Я заўтра раніцай прыйду, сказаў я і пайшоў дамоў. Ноччу спаў дрэнна, бо ў галаве круціліся варыянты адказу ад Снягуркі. Я згодная з табой сябраваць. Я ніколі сябраваць з табой не буду. Што ж напіша мне Снягурка на снезе? І раніцай, як толькі пачало віднець, я, не сказаўшы бацькам, куды іду, пабег у лес на паляну. На месцы, дзе я напісаў верш для Снягуркі, нічога не было. Ні верша і ніякага адказу. Відаць, і Снягурка, як дзяўчаты ў школе, не адразу дае адказ, сумна падумаў я. І тут жа, склаўшы новы верш для Снягуркі, напісаў яго зноў на снезе і сказаў: заўтра ў гэты ж час прыйду за адказам. Будзеш са мной сябраваць ці не? Зноў ноччу дрэнна спаў, думаў толькі пра Снягурку. Ранкам пабег у лес. На паляне на снезе быў мой верш, а адказу зноў не было. Відаць, мой верш Снягурцы не спадабаўся. Дамоў вярнуўся сумны. Зноў опять не спаў, сачыняў для каханай новыя вершы. Ранкам пабег у лес на паляну. На снезе на гэты раз майго верша ўжо не было, але і адказу зноў не было. А можа, яна не ўмее чытаць? Нават падумаў я і пачаў чытаць свае вершы ў голас, просячы, каб Снягурка хоць падала які-небудзь знак, што яна тут, побач, але не хоча паказвацца мне. Снягурка не паказвалася, і я, усё ж не губляючы надзеі на сяброўства з ёй, сумны пайшоў дамоў. І пасля яшчэ амаль цэлы месяц хадзіў у лес і на снезе напісаў для Снягуркі свае вершы, якія то на другі дзень былі на снезе, а то і за ноч прападалі. Мне тады было 12 гадоў, і мне ў голову не прыходзіла, што часам ноччу ішоў снег, была завіруха, і ад гэтага знікалі мае творы. Хутка прайшла зіма. Пачалася вясна, і я раптам убачыў, што ў школе ёсць прыгожыя дзяўчаты. Прыгожыя, як Снягурка. А ў маім класе і наогул вучыцца дзяўчына прыгажэйшая за ўсіх. І яна, калі будзе скакаць праз вогнішча, нікуды не знікне, бо яна не са снегу. Гэта было ў мінулым стагоддзі. Мне было 12 гадоў. Сёння мне 60. І я цяпер іду па заснежаным гарадскім парку і, углядаючыся ў сустрэчных дзяўчат, спадзяюся убачыць сярод іх тую Снягурку, у якую быў закаханы. А зараз маленькі сюрпрыз на гэтую тэму. Вось такая цудоўная песня нашай дзяцінства, нашага юнацтва. Слепил Снегурочку однажды я зимой. Такая девочка, ну хоть веди домой. Я бы остался с ней, да вот беда, замерз. И стало грустно мне, что я не Дед Мороз. Я бы остался с ней, да вот беда, замерз. И стало грустно мне, что я не Дед Мороз. Я спадзяюся, што наша казачная гісторыя спадабалася вам, паважаныя сябры. Да новых сустрэч! Дзякую за ўвагу!